Кніга Ярэміі, раздзел 50. Слова, якое прамовіў Господ пра Бабілон і пра зямлю халдэйскую праз Ярэмію прарока. Паведамце між народамі, і хай яны пачуюць. Падыміце сцяг, абвяшчайце, не хавайце, кажыце. Бабілон здабыты, Бел асаромлены, Мерадах пераможаны, асаромлены балваны іх, паразбіваны ідалы іх. Бо вось ідзе супраць яго народ з поўначы, які заменіць зямлю іх на пустыню. І ніхто не будзе жыць у ёй, ад чалавека да жывёлы, усе падымуцца і сыдуць. У тыя дні ды ў той час, кажа Господ, прыйдуць сыны Ізраэля самі, ды сыны Юды разам, і будуць ісці плачучы ды шукаць будуць Господа Бога свайго. Будуць яны пытацца пра Сіён і аблічча сваё, на дарогу да яго. Хадземце, злучымся з Господам запаветам вечным, які ніколі не будзе знішчаны забыццём. Народ мой стаўся статкам згубленым, пастыры іх звялі іх і прымусілі бадзяцца па гарах. Ад гары да ўзгорку хадзілі яны і забыліся пра свае лежбішчы. Усе, хто знаходзілі іх, з'ядалі іх, і ворагі іх казалі: «Не правініліся мы, бо яны зграшылі супраць Господа, прыстанішча справядлівасці і надзеі бацькоў іх Господа. Выходзьце з Бабілона, пакіньце зямлю халдэйскую і будьце як казлы на чале статка. Бо вось я ўзбуджу і навяду на Бабілон грамаду вялікіх народаў з зямлі паўночнай, і яны стануць войскам супраць яго, і будзе ён здабыты. Стрэлы іх, як у адборнага лучніка, не вернуцца дарэмна. І пойдзе Халдэя на разрабаванне і насыцяцца ўсе яе нішчыцелі, кажа Господ. Пакуль вы весяліцеся і напышліва прамаўляеце, рабаўнікі спадчыны маёй, пакуль вы скачаце, як цяляты па траве і ржаце, як магутныя коні, збянтэжылася надзвычай маці ваша, сталася пасмешышчам тая, што вас нарадзіла. Вось будзе яна апошні сярод народаў, пустыняй, бездарожжам і сухім стэпам. Дзеля гневу Господавага будзе яна неабжытай, але ўся станецца пустыняю. Кожны, хто будзе праходзіць праз Бабілон, здзівіцца і засвішча дзеля ўсіх караў яго. Станьце войскам супраць Бабілона навокал усе, што нацягваеце лукі. Страляйце ў яго, не шкадуйце стрэлаў, бо зграшыў ён перад Господам. Гаманіце супраць яго, куды б не працягнуў ён руку. Падаюць слупы яго, разбураныя муры яго, бо гэта помста Господава. Спаганяйце помсту на ім, як ён рабіў, зрабіце яму. Нішчыце ў Бабілоне сейбіта і таго, хто трымае серп у час жніва. Перад пагрозлівым мечам кожным вернецца да народа свайго, і кожны ўцячэ ў зямлю сваю. Ізраэль, заблуканая авечка, і львы палявалі на яе. Першы еў яе цар асірыйцаў, а апошні Набукаданосар, цар Бабілона, паламаў ёй косці. Дзеля таго вось што кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Вось, я пакараю цара Бабілона і зямлю яго, як пакараў цара асірыйцаў. І прывяду я Ізраэля зноў на пашы яго, і будзе ён пасвіцца на Кармелі, і на Басане, і на гары Эфраіма, і ў Галааде насыціцца душа яго. У тыя дні і ў той час, кажа Господ, будуць шукаць правіну ў Ізраэля, але не будзе яе, і граху ў Юды не знойдуць, бо літасцівы буду да тых, якіх пакіну. Выступі супраць зямлі Мератаім і супраць жыхароў Пакода. Руйнуй і забівай, пераследуючы іх, кажа Господ. І зрабі паводле ўсяго таго, што я табе загадаў. Гармідар ваенны на зямлі і вялікае знішчэнне. Як пабіты і зламаны молот усяе зямлі. Як стаўся пустыняю Бабілон сярод народаў. Наставіў я на цябе сіло і схапіў цябе Бабілон, а ты не ведаў. І знайшлі цябе і схапілі, бо ты правакаваў Господа. Адкрыў Господ скарбоўню сваю і дастаў начыненне гневу свайго.
бо справа ёсць у Господа, Бога магуццяў, у зямлі халдэйскай. Прыходзьце да яе з усіх канцоў, адкрыйце ўсе яе кладоўкі і раскідайце яе ў груды каменняў, як снапы. І выбіце яе, каб ніхто не застаўся. Выбіце ўсіх яе валоў, хай ідуць яны на зарэз. Гора ім, бо надышоў іх дзень, час наведання іх. Гоман уцекачоў і тых, якія выйшлі з зямлі бабілонскай, каб абвясціць на Сіёне пра помсту Господа, Бога нашага, пра помсту за яго святыню. Склічце лучнікаў супраць Бабілона. Вы ўсе, хто нацягвае лукі, расстаўце лагер вакол яго, каб ніхто не выйшаў, і аддайце яму належна за яго справы, і ўсё, што ён вам рабіў, зрабіце яму. Бо ён паўстаў супраць Господа, супраць святога Ізраэлева. Дзеля таго пападаюць юнакі яго на плошчах яго. І ў той дзень змоўкнуць усе ваяры яго, кажа Господ. Вось, я супраць цябе, пыха, кажа Господ, Бог магуццяў, бо прыйшоў дзень твой, час пакарання цябе. І спатыкнецца пыха і ўпадзе, і не будзе каму яе падняць. І запалю я агонь па яго гарадах, і ён праглыне ўсё навакол. Гэта кажа Господ магуццяў. Сыны Ізраэля церпяць знявагу, а разам з імі сыны Юды. Усе, якія зняволілі іх, трымаюць і не хочуць адпусціць іх. Але вызваліцель іх моцны, Господ магуццяў імя яго. Справядліва будзе ён бараніць справу іх, каб даць супакой зямлі і ўзтрывожыць жыхароў Бабілона. Меч на халдэяў, кажа Господ, і на жыхароў Бабілона, і на князёў, і на мудрацоў яго. Меч на варажбітоў яго, і яны стануцца дурнымі. Меч на мужных яго, і яны будуць баяцца. Меч на яго коней і на яго калясніцы, і на ўсю грамаду людзей, якая ёсць пасярод яго. І будуць яны як жанчыны. Меч на скарбы яго, і будуць яны разрабаваныя. Суша будзе на воды яго, яны перасохнуць, бо гэта зямля ідалаў, бо яны шалеюць ад страшыдлаў сваіх. Таму жыць там будуць звяры пустыні з шакаламі, паселяцца ў ім страусы, і не будзе больш ніколі ён абжыты, і ніхто там не паселіцца з пакалення ў пакаленне. Як збурыў Бог Садом і Гамору, і суседнія з імі гарады, кажа Господ, і не абжывецца там ніхто, і не будзе качаваць там ніводзін сын чалавечы. Вось жа, прыходзіць з поўначы народ вялікі, і многія цары ўстаюць з канцоў зямлі. Трымаюць яны лук і шаблю, жорсткія яны і неміласэрныя, і голас іх будзе шумець, быццам мора, і будуць сядзець яны на конях, і як адзін чалавек, гатовыя яны да бою супраць цябе, дачка Бабілона. Пачуў цар Бабілона вестку пра іх, і аслабелі рукі яго, і жах ахапіў яго, і боль, як у парадзіхі. Вось выйдзе ён, як леў з гушчару, над Ярданам, на паплавы вечныя зялёныя. Бо я ў момант прымушу яго ўцякаць адтуль, а пастаўлю над ім таго, які будзе выбраны. Хто ж бо падобны да мяне? І хто пакліча мяне на суд? І хто той пастыр, які ўстаіць перад абліччам маім? Дзеля таго паслухайце намер Господа, што задумаў ён супраць Бабілона і думкі яго, якія мае ён адносна зямлі халдэйскай. Дакладна выцягнуць нават найменшых са статка, і дакладна спустошаны будуць у іх пашы іх. Пры вестцы аб захопе Бабілона дрыжыць зямля, і крык чуецца сярод народаў.